На афіцыйных сустрэчах, канешне, трэба выглядзець ахайна і згодна пратаколу мерапрыемства канкрэтнага. Дрэс-код, канешне, існуе, і адзенне мае вялікае значэнне, бо менавіта яно стварае першае ўражанне. І таму, канешне, я імкнуся заўжды выглядаць прыстойна, бо я прадстаўляю Беларусь. Што тычыцца экстранных выпадкаў, то такія сітуацыі таксама былі, канешне, але за 4 гады досведу я ўжо можа быць падрыхтаваная да гэтага. І таму ў офісе я заўжды маю і штосьці, як бы мовіць, з афіцыйнага адзення і штосьці больш casual, бо здараецца, што трэба хутка пайсці на сустрэчу ці на здымкі, напрыклад. А што тычыцца візітаў, то галоўнае, чым я карыстаюся, калі я выбіраю адзенне ў паездку, то я гляджу, ці не была я у тым жа самым гарнітуры, напрыклад, у мінулы раз.